Прывітанне ўсім, мяне сёння занесла ў Ляйпцыг. Гэта горад, які знаходзіцца не надта далёка ад Берліна. У ім на сённяшні момант пражывае прыкладна 600 тысяч чалавек. Горад, які таксама быў складовай часткай ГДР. На жаль, сапсавалася вельмі моцна надвор'е, таму паказаць горад ва ўсёй ягонай красе і прыгажосці сёння не атрымаецца, але паспрабую трошкі за літаральна 30 хвілін, якія засталіся да цягніка, распавесці вам пра тое, што я сёння яшчэ пачуў пра гэты горад, і трошкі паказаць яго. Наогул Ляйпцыг гэта горад, які заснавалі калісьці некаторыя заходнеславянскія плямёны, тыя ж самыя лужыцкія сербы. Нейкая экскурсія цікавая на сегвеях прышпільна. Фактычна ягоная назва значыць, што гэта горад Ліпаў, адпавядае рускаму гораду Ліпецку. Гэта горад, у якім яшчэ да 14 стагоддзя працягвалі размаўляць на сербскай мове, на мове лужыцкіх сербаў. Але зразумела, што з часам немцы змаглі ўсё ж такі пераканаць з дапамогай мяча і агню, што іх культура вышэйшая і лепшая за мясцовую. Гэта таксама тыя мясціны, з якімі вельмі шмат чаго звязана было у Мартіна Лютера, таму тут знаходзяцца тыя цэрквы, у якіх нават паспеў сваёй пропаведзі правесці ў свой час. Горад, які вельмі дынамічна развіваўся за часамі нямецкага рэйху. Гэта быў асноўным горад, дзе адбываліся разнастайныя кірмашы, горад, дзе праходзілі самыя разнастайныя гандлёвыя мерапрыемствы, вельмі багаты горад. Тут заўжды кажуць пра тое, што тыя, хто жыве ў Ляйпцыгу, яны вельмі такія з пантамі, трохі як тэхасцы, што ўсё мусіць быць самым вялікім, самы вялікі стадыён, самая вялікая ратуша, збудаваная таксама тут. І гэтыя панты у некаторым сэнсе яны працягвалі існаваць нават за часамі ГДР. Тут яшчэ ў цэнтры зараз знаходзімся каля музея, які займаецца культурай памяці ў Германіі. Тут стаіць вельмі цікавы помнік. Гэта вось такі чалавек, у якога правая рука ўскінутая ў нацысцкім прывітанні, а левая пазначае рух камуністычны, род фронт і все такое. А сам чалавек, яго галава як бы уцягнутая ў плечы, і ён паказвае, наколькі нямецкі народ у 20 стагоддзі быў падзелены, і ў прынцыпе гэты падзел у некаторым сэнсе застаецца і на сёння, асабліва ва ўсходніх рэгіёнах, дзе частка насельніцтва падтрымлівае праваэкстрэмісцкія партыі, а частка насельніцтва падтрымлівае сацыялістаў, асабліва такіх левых палітыкаў. Дынамічнае развіццё горада, на жаль, перарвала Другая сусветная вайна, калі перад ёй у гэтым горадзе жыло каля 700-800 тысяч чалавек, то пасля колькасць насельнікаў працягвала спадаць, і за часамі ГДР зразумела, што шмат народу спрабавала збегчы, з'ехаць адсюль, і асабліва пасля таго, як усходнія і заходнія нямецчыны аб'ядналіся, гэты працэс вельмі моцна ўзмацніўся. І гэтая негатыўная дынаміка, яна працягвала існаваць да нядаўняга часу. Мне пашчасціла ў 2010 годзе ад Беларускага дзяржаўнага універсітэту, якім я вывучаў гісторыю, паўдзельнічаць у праграме абмену. Я навучаўся на працягу паўгода, прыкладна аднаго семестра, менавіта ў Ляйпцыгу, і на той момант усё яшчэ адчувалася, што гэта такі досыць дэпрэсіўны раён, дэпрэсіўны горад таксама. Але за апошнія часы тут усё вельмі моцна змянілася. Сёння Ляйпцыг называюць адным з самых дынамічных гарадоў Нямецчыны. Яго таксама спрабуюць пазіцыянаваць як новы Берлін, таму што гэта досыць цікавы горад, дзе шмат моладзі, дзе шмат універсітэтаў. Гэта горад навукі, дзе знаходзяцца самыя разнастайныя навуковыя інстытуцыі. Тут някепска сябе адчувае таксама эканоміка. Вельмі шмат інвестуецца ў развіццё горада, у гарадскую інфраструктуру, у дабрабыт людзей. Гэта сапраўды адчуваецца на вуліцах. Нават я літаральна, чалавек, які быў тут яшчэ 8 год таму назад, не магу шмат у якіх кутках пазнаць гэты горад. Ось нейкі гістарычны дом, напрыклад, зараз таксама спрабуюць рэстаўраваць, аднавіць. Вось бачна, што гэта ўжо збудавана было за ГДРаўскімі часамі. Зараз скіроўваемся да адной з самых старых цэркваў горада, якая існуе да сённяшняга моманту. Гэта царква святога Мікалая. Гэта не выпадкова, бо ён лічыўся патронам усіх гандляроў, паколькі Ляйпцыг быў пераважна горадам, дзе займаліся гандлем, то зразумела, што яны сабе такую царкву пабудавалі. Дарэчы, за часамі ГДР у гэтай сацыялістычнай дзяржаве працягвалі існаваць цэрквы, хаця зразумела, што насельніцтва пераважна і асабліва моладзь ужо гадавалі як атэістаў. Але цэрквы працягвалі існаваць, і бліжэй ўжо да 80-х станавіліся такімі клубамі, месцамі для згуртавання людзей,
месцамі для абмеркавання таго, як все мае быць. Тым больш, што хрысціянскія ідэі між аб чым кажуць аб тым, што нельга хлусіць, трэба заставацца шчырым, што досыць складана было шмат каму рабіць у сацыялістычнай дзяржаве. І менавіта адсюль 9 кастрычніка 90-го года распачалася буйная дэманстрацыя. Зразумела, у ГДР тады буйных дэманстрацый, пратэстаў вельмі доўгі час не было. Ніхто не ведаў, як гэта рабіць, тым больш, што на дахах навакольных дамоў былі снайперы, якія рыхтаваліся да крывавага супрацьстаяння. Зразумела, што паліцэйскія чакалі, бо іх дзесяцігоддзямі трэніравалі змагацца з контрай, што калісьці прыйдуць контррэвалюцыянеры, трэба будзе ўсіх пабіць. Яны былі злыя, і ўсе чакалі з першых сутыкненняў. Але калі на вуліцы выйшла ўсё больш і больш людзей, іх там за некалькі хвілін стала там фактычна 70 000, яны мірным маршам прайшліся вакол гістарычнага цэнтра, дайшлі да кіраўніцтва штазі і самі сталі на ягоную абарону, каб не было ніякіх супрацьстаянняў, тому што зразумела, што калі б хтосьці пачаў там кідаць ад злосці ты ж самыя камяні у вокны штазі, то тыя пачалі б адстрэльвацца і быў бы проста румынскі сцэнар. Але ім удалося правесці вось такую мірную акцыю пратэста, і гэта стала такім сігналам, у тым ліку і для іншых гарадоў, што трэба мірна змагацца за уз'яднанне Германіі і што яно ўжо, відаць, хутка адбудзецца. Гэта сапраўды можна было адчуваць у паветры. The future's in the air, can feel it everywhere, I'm blowing with the wind of change. Take me to the magic of the moment on a glory night, where the children of tomorrow dream away in the wind of change. Што яшчэ можна сказаць пра цэнтр горада? Гэта тое, што Ляйпцыг вельмі моцна пацярпеў за часамі Другой сусветнай вайны. Яго разбамбілі амерыканцы, і таму тут вельмі шмат дамоў згарэла. Шмат чаго адбудоўвалі ўжо за часамі ГДР. Былі таксама і некаторыя прыкрыя выпадкі, калі гістарычныя будынкі не пакідалі, калі іх падрывалі. Менавіта такі лёс напаткаў універсітэцкую царкву Святога Паўла, якую падарвалі ўжо пасля вайны, бо, зразумела, на цэнтральнай плошчы сацыялістычнага горада не было месца ніякім цэрквам і рэлігійным установам. І тое, што мы бачым сёння, гэта ўжо адбудаваны такі стылізаваны будынак, які зусім нядаўна скончылі. Дарэчы, вось гэтая высотка была збудавана яшчэ за ГДРаўскімі часамі. Сёння з'яўляецца адной з такіх пазнавальных візітовак гораду. Тут у нас культурная установа, там за ёй, паколькі гістарычны цэнтр ён кола сябе уяўляе, то там у нас знаходзіцца кальцавая, і ўздоўж яе бачны кавалак. Гэта такія тыповыя прадстаўнікі сталінскага ампіра. Таксама у нас тут знаходзіцца будынак оперы. Я ўжо казаў, што зараз Ляйпцыг адзін з самых дынамічных гарадоў усёй Германіі наогул, але нават без гэтага зразумела бачна некаторыя больш прагрэсіўныя падыходы да развіцця гарадоў, якія можна параўнаць з тым, як развіваюцца гарады ў нас. Напрыклад, яны вельмі актыўна аднаўляюць сістэму трамваяў, якая іх развівалася да Другой сусветнай вайны, а потым прыйшла ў заняпад трохі за ГДРаўскімі часамі, бо гэта вельмі эфектыўны від транспарта і досыць экалагічны, досыць функцыянальны. Яны вельмі моцна клапоцяцца аб сваёй экалогіі. Ляйпцыгу пашанцавала, у яго трохі быў такі зачэп у плане вялікай зялёнай паласы, якая праходзіць скрозь горад. Яны зараз все гэта развіваюць, яны ўмацавалі свой водны перыметр, в прынцыпе тое, што часткова ёсць ці планавалася прынамсі ў Менску. У некаторых відах планавалася таксама і ў Гомелі зрабіць, то бок зрабіць такую цэлую сістэму рэчак, зялёных зонаў вакол горада альбо ў самім горадзе. Яны на самым поўдні Ляйпцыга, там, дзе раней былі вытворчасці і капальні для вуглю, былі вялізныя кар'еры, яны гэта ўсё з'ядналі з разнастайнымі рэчкамі, затапілі. Зараз там знаходзіцца цэлы раён такіх вялізных вазёраў, на якіх зараз можна адпачываць, і гэта не можа не радаваць. Ідуць вялізныя інвестыцыі ў інфраструктуру. Калі немцы штосьці робяць, яны робяць гэта грунтоўна. Калі немцы робяць тратуары, то гэта абавязкова будзе некалькі відаў пліткі. Гэта ўсё будзе вельмі якасна падагнана адно да аднаго.
гэта будзе абавязкова адразу ісці з усімі неабходнымі рэчамі для розных групаў мабільнасці. А аб іх у гэтым горадзе вельмі моцна клапоціцца. Зразумела, што на першым месцы стаяць пешаходы. Гэта і для турыстаў важна ў плане, каб усе аб'екты былі даступныя для іх. Гэта безбар'ерны асяродак для ўсіх групаў, і для старых, і для мамаў з вазочкамі. Ну і проста для камфорту гараджанаў. Гэта, зразумела, клопат аб раварыстах, то бок цэлая сістэма роварных сцяжынак, каб усё было лёгка даступна. Гэта, зразумела, і грамадскі транспарт. Гэта і аўтобусы, і трамваі. То бок вельмі гарманічна, і сапраўды гэтаму надаюць вялізную ролю. Самае галоўнае, што нам сёння таксама на сустрэчы ў ратушы казалі, гэта тое, што самыя разнастайныя спецыялісты працуюць над агульным бачаннем горада. Да гэтага працэсу таксама далучаюцца і гараджане. Калі распрацоўвалася новая агульная стратэгія развіцця горада, то правялі адзін вялікі сход для ўсіх гараджан, і потым праводзілі яшчэ там некалькі дзесяткаў больш спецыялізаваных сходаў і ў раёнах, і тэматычных сходаў, звязаных з тым, як нам развівацца, на якіх сферах нам засяродзіцца, якія праблемы ёсць у вас там у тым рэгіёне, дзе вы жывеце, якім бы вы хацелі бачыць свой горад. І зразумела, што такі сінтэз ён прыводзіць да больш камфортнага пражывання ў горадзе, бо грамадзяне і гараджане адчуваюць сваю ролю ў ягоным развіцці. І зразумела, што гэта прыводзіць да большай дынамікі, да таго, што горад сапраўды больш хутка распазнае свае праблемы, вучыцца іх вырашаць і напрацоўвае нейкія стратэгічныя накірункі на будучыню, якіх будуць рэальна прытрымлівацца потым, незалежнасці ад таго, хто прыйдзе ў ратушу, хто прыйдзе ў адміністрацыю працаваць у адпаведны аддзел. І гэта ў будучыні прывядзе да росквіту Ляйпціга. Жыхары Ляйпціга сапраўды адчуваюць сваю судатычнасць да тых працэсаў, якія адбываюцца ў горадзе, сваю ролю і тое, што ім заўжды варта і трэба цікавіцца, неабходна цікавіцца тым, што адбываецца ў горадзе. Трэба прымаць актыўны ўдзел у пераменах. І гэта прыводзіць да выдатнага проста выніку. Горад сапраўды ўражвае, раю ўсім пабываць у ім. Ну а вось мы падышлі да... Так, это у нас тут ГДРовская нейкая высотка. Ну і вось цэнтральны вакзал, галоўны вакзал. У Ляйпціга вялізны будынак збудаваны. Мне распавядалі, што ў свой час палову аддалі саксонскай адміністрацыі, калі на яе будаўніцтвам і развіццём займалася, а другую палову прусакам. Ну, таму што это было яшчэ ў часы 19 стагоддзя, калі быў адпаведны падзел Германіі. Германія яшчэ не была адзінай дзяржавай. Але зразумела, што нават у працэсе ўз'яднання Германіі ўсё не было такім аднастайным, такім добрым. Я ўжо казаў пра розныя палітычныя перавагі ў мясцовага насельніцтва. Назіраецца таксама і пэўны дрейф, да, як маглі вельмі ўзмацніцца правыя ідэі, а яны сапраўды больш папулярныя менавіта ў землях былой ГДР. Гэта дагэтуль здзіўляе. Ну і пэўныя прычыны для гэтага яны палягаюць у тым, што ГДРаўцы часам адчуваюць, што у новай дзяржаве, зразумела, таго ж самага канцлера ў асноўным будуць выбіраць заходнікі, таму што іх нават колькасна больш, чым усходнікаў. Яны бачаць гэта таксама ў тым, што большасць дамоў у тым же самым цэнтры Ляйпціга выкупілі заходнікі, людзі з заходніх федэратыўных земляў. А заходнікі, ў сваю чаргу, наадварот, кажуць, што яны прыязджаюць у Ляйпциг і кажуць, у вас горад выглядае лепш, чым наш Гановер, у вас больш інвестыцый у інфраструктуру, а што такое, вы жывеце на нашы грошы, адпаведна. Так, вось заходзім у цэнтральны вакзал, вялізны проста будынак. І у заходнікаў вельмі часта ёсць такое сапраўды стаўленне, кшталту, гэта ўсё за нашы грошы зроблена, і чамусьці у іх все лепш, і наогул яны павінны нам на калені падаць перад намі, мы ім дапамаглі, мы плацілі дадатковыя падаткі. Сапраўды быў дадатковы падатак пасля ўз'яднання менавіта на развіццё ўсходніх рэгіёнаў. Але заходнікі вельмі часта забываюць альбо проста не ведаюць аб тым, што гэты падатак плацілі таксама і людзі ва ўсходняй Германіі. Так, ну што ў нас тут? Вось так выглядае вакзал унутры, як я ўжо казаў, шыкоўны проста будынак, вялікая колькасць самых разнастайных пуцёў, але вось менавіта такая канструкцыя вакзала, калі цягнікі павінны сюды заязджаць і потым з'язджаць, прывяла да пэўных транспартных праблем, менавіта звязаных з тым, што з поўначы цягнікам вельмі складана было патрапіць на поўдзень, ім даводзілася
па аб'язной, так бы мовіць, ехаць. І каб гэта прадухіліць, задумаліся аб будаўніцтве вялізнага тунэля пад цэнтрам Ляйпціга, каб на поўдзень вось адразу цягнікі там выйшлі. І збудавалі вось літаральна нядаўна 4 станцыі, і зараз рэгіянальныя цягнікі наўпрост прыязджаюць па гэтым тунэлі. Ну і плюс да ўсяго яшчэ па гэтым тунэлі таксама ездзіць частка трамваяў. На большасці станцый, зразумела, ўсё выдатна з безбар'ерным асяроддзем. Ёсць ліфты для тых, хто мае праблемы з тым, каб падняцца на адпаведную станцыю альбо спусціцца. І зразумела, што гэтыя ліфты працуюць кругласуткава і без размоваў з дыспетчерам, як, напрыклад, у Гомелі на падземным пераходзе пад вуліцай Інтэрнацыянальнай, да, дзе як бы ліфт ёсць, але трэба датэлефанавацца яшчэ да дыспетчара. На вакзале вялікая колькасць розных гандлёвых устаноў, але ў прынцыпе ў плане гандлю Ляйпцыг спрабуе сабе вярнуць свае пазіцыі. Ён заўжды быў горадам кірмашоў, вельмі папулярны быў ягоны кніжны кірмаш, але за ГДРаўскімі часамі ягоная роля трохі спала, і Франкфурт выйшаў на першае месца. Ну, зараз тут адбываюцца вялікая колькасць самых разнастайных фестываляў, напрыклад, самая буйная фактычна туса прыхільнікаў самых розных накірункаў готаў, романтик гот, там да панк готаў, яны збіраюцца ў Ляйпцыгу. Тут ёсць цэлы тыдзень фактычна на такі фэст. Ну і цэлы шэраг іншых крутых штук. Але вось гэта ёсць праблемы у такім падвоеным мысленні тутэйшага насельніцтва, у іх пэўных комплексах і крыўдах, якія дагэтуль яшчэ вельмі складана перажываюцца і адбіваюцца нават на палітычных выбарах. Яны, канешне, непакояць шмат каго з немцаў. Вельмі складана вось гэты падзел цалкам пераадолець. Таксама былі праблемы, напрыклад, з нядаўнім чэмпіянатам свету, бо, як кажуць людзі ва ўсходзе, гэта заўжды быў той момант, калі все аб'ядналіся. Усе заўжды хацелі, каб іх зборная выйграла, без розніцы з усходняй Германіі альбо з заходняй. З 90-х годаў все гэта вельмі моцна адчувалі. Але на апошнім чэмпіянаце вельмі шмат людзей пачалі крытыкаваць зборную, маўляў, а дзе там наогул немцы і што гэта такое. І нават успрыманне гэтага чэмпіянату прайшло з меншым спачуваннем, з меншым ажаданнем глядзець усе матчы зборнай, чым гэта было раней. Але самае галоўнае ва ўсім гэтым гэта тое, што немцы спрабуюць і імкнуцца рэальна і пераадолець гэтыя праблемы ў сваёй ментальнасці, і пераадолець таксама праблемы сваёй палітычнай сферы, эканоміцы, і спрабуюць вырашыць усё гэта разам. І я мяркую, што гэта тое, да чаго нам трэба імкнуцца. Дыялог, ён заўжды прыводзіць да паляпшэння.